Чаго боится Лукашенко, пра што ён моліцца і якую новую ідэю прыдумаў, які нечаканы падарунак атрымала яго прапаганда, а таксама дзе пракалоліся беларускія вайскоўцы і чаму ім не паверыў нават іх жа галоўнакамандуючы. Вітаем, сябры, гэта наша Ніла, і зараз мы ўсё вам раскажам. Памятаеце нядаўнюю праверку войскаў, якая прайшла так гладка, што нават Лукашенко не паверыў сваім генералам. Як высветлілася, сумневы ў Лукашэнкі ўзніклі недарма. Ну, молодцы. Одно только. Если это все вот неожиданно, внезапно и честно. Нагадаем, што Лукашенко раптоўна наляцеў з праверкай да паветраных сілаў і войскаў супраць паветранай абароны і прымусіў іх паказваць, як будуць рэагаваць на нечаканыя пагрозы. Але, як паведамляе праект «Беларускі гаюн», апошнім часам такія ж рэпетыцыі праходзілі ў беларускіх войсках кожны месяц, а часам і часцей. Усё гэта адпрацоўвалася адзін раз у лютым, адзін раз у сакавіку і аж 3 разы ў красавіку. То бок пра будучы нечаканы візіт усе ведалі і аж 3 месяцы да яго рыхтаваліся. Прычым апошняя рэпетыцыя прайшла ўсяго за 4 дні да нібыта раптоўнага прыезду Лукашэнкі. Але, як бачым, у выніку спектакль прайшоў настолькі ўдала, што акторам не паверыў іх адзіны і галоўны глядач. У лукашэнкаўцаў сёння свята. Сустракаюць чарговага перабежчыка. Польскі суддзя Томаш Шміт збег у Мінскі папрасіў абароны ў беларускіх уладаў. Раней Шміт займаў розныя пасады ў судовай сістэме і органах юстыцыі Польшчы. Цяпер ён кажа, што вымушана пакінуў Польшчу, бо не згодны з дзеяннямі ўладаў. Таксама суддзя запэўнівае, што на радзіме падвяргаўся пераследу і пагрозам за самастойную палітычную пазіцыю. Вось толькі тут усё не так проста, бо пару гадоў таму Шміт быў фігурантам гучнага скандалу. Тады нейкая жанчына зладзіла так званую хейтарскую кампанію. Яна пісала пад псеўданімам пасты ў соцсетках і рассылала лісты з нападкамі на суддзяў, якія выступалі супраць судовай рэформы, ініцыяванай правам і справядлівасць, у той час кіруючай польскай партыяй. Жанчына казала, што мае кампрамат на суддзяў і абяцала перадаць яго журналістам. Пачалося разбіральніцтва, якое скончылася вельмі цікава. Спачатку польскія следчыя прыйшлі да высновы, што гэта ўсё было часткай запланаванай уладамі кампаніі па дыскрэдытацыі непакорлівых юрыстаў. А пасля высветлілася, што тая ананімная жанчына – жонка суддзі Томаша Шміта. Прычым, па яе словах, у скандал яе ўцягнуў якраз такі муж, які папрасіў выкладваць у соцсеткі кампрамат на яго калег. Шміт тады адхрысціўся і ад скандалу, і ад жонкі, але ж займеў праблемы з кар'ерай. Яго выключылі з Нацыянальнай рады суддзяў Польшчы і часова адхілілі ад службы ў ваяводскім адміністрацыйным судзе Варшавы. Пачалося разбіральніцтва. У выніку вінаваты ён быў ці не, так адназначна і не высветлілі. На нейкі час справа заціхла, але зусім нядаўна пачаўся працяг. Польская пракуратура заявіла, што мае дастаткова матэрыялаў, каб завесці крымінальную справу аб распальванні варожасці. Прычым жонку Шміта лічылі ўсяго толькі выканаўцам, то бок пад ударам аказаўся і сам суддзя. Пра гэта стала вядома ў канцы красавіка, а ўжо ў пачатку мая, як бачым, скандальны суддзя намаляваўся ў Беларусі. Для лукашэнкаўскай прапаганды гэта чарговы падарунак. Яны ўжо сабралі вялікую прэс-канферэнцыю, на якой Томаш Шміт папляжаў польскія ўлады і пахваліў Лукашэнку. Можна ўпэўнена казаць, што гэта толькі пачатак, і ў найбліжэйшы час нас чакае яшчэ і серыя інтэрв'ю з яго ўдзелам. Само сабою, там будзе расказвацца пра загніваючы захад і цудоўную лукашэнкаўскую Беларусь. Праўда, лёс мінулага польскага перабежчыка мусіць насцярожыць суддзю. У канцы 2021 года ў Беларусь дэзертыраваў польскі салдат Эміль Чэчка. Ён таксама папрасіў лукашэнкаўцаў палітычны прытулак і на кароткі час стаў зоркай праўладных медыя. Прапаганда з ахвотай транслявала яго інтэрв'ю, дзе Чэчка расказваў, што польскія памежнікі забіваюць мігрантаў. Праўда, усяго праз 4 месяцы ўсё скончылася трагедыяй. У сваёй мінскай кватэры Эміль Чэчка скончыў жыццё самагубствам. Малітвы, страхі і новыя прыдумкі Лукашэнкі. У нядзелю ён прыехаў святкаваць Вялікдзень у Оршу, у свята-ільінскі храм Свята-Успенскага жаночага манастыра. Па сваёй традыцыі Лукашенко запаліў свечку, а пасля выступіў з прамовай з алтара. Згадаў і вайну. А сегодня война пришла к очень близкому для нас родному
народу в дом. И это уже вот здесь, как я говорю, за забором, у нашего порога. Это уже наша война. Праўда, як звычайна, аб прычынах гэтай вайны і сваім саўдзеле Лукашенко прамаўчаў. Таксама ён падзяліўся, што моліцца пра мір і кавалак хлеба. І адразу ж пахваліўся, маўляў, хаця б з хлебам цяпер праблем няма, не тое, што ў 90-е. Вось такі ён малайчына. Таксама Лукашенко прыдумаў, як вырашыць праблему з дэфіцытам работнікаў. Цяпер ён прапануе такую схему: пачаць будаваць новае жыллё там, дзе няма каму працаваць. Умоўна кажучы, на заводзе Орша не хапае рабочых, там будуюць новыя дамы, і людзі з іншых рэгіёнаў адразу ж туды пераязджаюць і ідуць падымаць завод. Але гучыць гэта утапічна. І вось чаму. Беларусы не проста так бягуць з вёсак і рэгіёнаў у вялікія гарады. У абласных цэнтрах, не кажучы ўжо пра Мінск, і якасць жыцця вышэйшая, і зарплаты большая. Таму, калі чыноўнікі кінуцца маўкліва рэалізоўваць гэтую новую ідэю свайго правадыра, усё можа скончыцца проста выкідваннем грошай. У выніку, вакол заводаў без рабочых будуць стаяць новыя дамы без жыхароў. Акрамя таго, на сваёй царкоўнай лекцыі Лукашенко зноў падзяліўся галоўным болем – зменай пакаленняў. Апошнім часам ён усё часцей і часцей прылюдна загаворвае на гэтую тэму, і заўважна, што галоўная яго праблема – як бы так зрабіць, каб пасля не развалілі яго сістэму. Как бы, матушка, нам не хотелось, на смену к нам идут молодые, новые люди. И нам очень важно не разорвать те традиции, которые мы создавали с вами. Чтобы наши дети не отбросили все то, что мы создали. Не потому, что мы уцепились и держимся за старое, и что это старое обязательно нужно детям. Нет, не поэтому. А потому что тот, кто рвал нить поколений, тот обязательно порождал смуту. Как минимум, максимум войну. Праўда, пра якія традыцыі тут ідзе гаворка, не вельмі ясна. Можа быць гаворка пра татальную і безумоўную залежнасць ад Расіі, альбо пра суботнікі, ці пра фальсіфікацыю выбараў, ці пра традыцыю кідаць за краты ўсіх нязгодных. Але ж калі без іроніі, то тут у нас не вельмі радасная навіна для Лукашэнкі. Як толькі не стане яго, адразу ж не стане яго сістэмы. Яна разваліцца сама сабою, без усякай смуты ці вайны. Правал Лукашэнкі і яго чыноўнікаў. Пакуль Лукашенко дзеліцца планамі, дзе шукаць рабочых на заводы, іншая кадравая праблема стаіць у Беларусі па-ранейшаму востра. Гаворка пра недахоп медыкаў. Журналісты партала «Зеркало» пацікавіліся вакансіямі і ўбачылі вельмі сумныя лічбы. Па стане на 5 мая па ўсёй Беларусі не хапала больш за 9 тысяч медыкаў. З іх амаль 4800 дактароў-спецыялістаў і больш за 4000 медсясцёр. Прычым больш за ўсё дактароў патрабуецца ў Мінску, амаль 1500 чалавек. Сітуацыя кепская яшчэ і таму, што час ідзе, а дэфіцыт кадраў нікуды не знікае, а то і расце. У студзені, напрыклад, было 3800 вакансій на пазіцыю медсястры, цяпер амаль на 200 больш. Як жыве на пенсіі лукашэнкаўская топ-чыноўніца. Надзея Ярмакова за сваю шматгадовую кар'еру паспела пабыць і старшынёй праўладнага саюза жанчын і пакіраваць Нацбанкам. Цяпер яна ўжо на пенсіі. Чыноўніца расказала выданню СБ, што з задавальненнем ездзіць на грамадскім транспарце. Маўляў, у аўтобусе яе часам нават пазнаюць, але, цытата, у спіну не плююць. Аднойчы Ярмакова нават злавілі кантралёры. Праўда, чыноўніца прызнае, што сама вінаватая, не разабралася, як працуе праязны. У выніку яе вывелі пад белы ручанькі з аўтобуса, але жорстка караць не сталі. Проста прымусілі купіць талончык. Прычым Ярмакова кажа, што спрабавала растлумачыць, хто яна такая, але кантралёры ёй проста не паверылі. Дарэчы, калі аўтобусныя гісторыі Ярмаковай вас расчулілі, то не хвалюйцеся, з грашыма ў чыноўніцы ўсё нармальна. Яна паспела атрымаць свой надзел у Драздах і пабудаваць там вялікі дом. У 2015 годзе Ярмакова здавала свой катэдж за $6000 на месяц. Не забыўся пра яе Лукашенко і цяпер. Ярмакова мае пасаду члена назіральнай рады і аднаго з 6 незалежных дырэктараў Белінвестбанка. Таксама яе вылучылі ў прэзідыум Усебеларускага народнага сходу. Трагедыя ў Гродні. Жанчына на некалькі хвілін выйшла з кватэры і здарылася бяда.
Яе малая дачка забралася на падваконне, адчыніла акно і, не ўтрымаўшыся, упала ўніз. Дзіця, якое ляжала на траве, заўважылі суседзі. Цяпер дзяўчынка знаходзіцца ў бальніцы. Яе стан ацэньваецца як вельмі цяжкі. Сур'ёзныя праблемы могуць быць і ў матулі дзяўчынкі, бо цяпер справай займаюцца следчыя. Іншая бяда здарылася ў Рагачоўскім раёне. Там цягнік збіў 19-гадовага хлопца, які ішоў у навушніках уздоўж шляхоў. З-за музыкі ён не пачуў набліжэння цягніка. Машыніст экстрана затармазіў, але сутыкнення пазбегнуць не ўдалося. Пацярпелага адкінула на некалькі метраў, аж у раку, дзе ў выніку і знайшлі яго нежывое цела. Беларуская трагікамедыя. Улады разграмілі ўсе незалежныя медыа, пазакрывалі кучу газет і часопісаў, але не могуць управіцца з шарлатанскім рэкламным выданнем. Гаворка пра ўлётку, стылізаваную пад выпуск газеты пад назвай «Целебнік». Такія брашуры раскідваюць па паштовых скрынях. У гэтай псеўдагазеце апісваюцца выдуманыя гісторыі з мэтай максімальна напалохаць чытача, каб пасля раскруціць яго на набыццё цудадзейных сродкаў ад усіх хвароб. Раней чыноўнікі ўжо звярталі ўвагу, што такое выданне парушае аж некалькі законаў. Напрыклад, нельга пісаць пра лячэбны эфект прапанаваных тавараў, але ж псеўдагазету працягваюць уцюхваць беларусам. Вядома, што на тэрыторыі Мінска гэтым займаецца арганізацыя «Фітамакс Трейд». І за мінулы год на яе былі складзеныя 3 пратаколы і накладзены штраф сумай 140 базавых адзінак. Але ў выданні «Целебнік» няма ніякай інфармацыі пра прадаўцы тавараў і месцы вытворчасці рэкламнага выдання. Каб гэта высветліць, Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю, як сцвярджаецца, накіроўвала матэрыялы ў Міністэрства па падатках і зборах і Міністэрства інфармацыі. Маўляў, дапамажыце. Аднак гэта не дало вынікаў. Што за арганізацыя выдае газету «Целебнік», таксама не атрымалася высветліць. Прычына трагікамічная. Той, хто гэта робіць, не мае адпаведнай ліцэнзіі, так што беларусаў працягваюць дурыць. 50-0. З такім лікам прайшоў матч у другой лізе беларускага футбола. Мёры на сваім полі прымалі расоны і паказалі фенаменальны вынік, накідаўшы гасцям аж 5 дзясяткаў мячоў. Гэтая анамальная гульня стала другой ў спісе самых буйных перамог у гісторыі сусветнага футбола. Матч у Мёрах саступіў толькі гульні чэмпіянату Мадагаскара паміж камандамі Адэма і Лэмерн, якая завяршылася з неверагодным лікам 149-0 і ўвайшла ў кнігу рэкордаў Гіннеса. Вось такія навіны. Падпісвайцеся, стаўце свае лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.